Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто веруць у Яго, не згінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў уратаваны праз Яго. Ян, раздзел 3. Сёння у Ісуса Хрыста больш за мільярд паслядоўнікаў. 4 Евангелія або добравесці захавалі да нашых дзён гісторыю нараджэння хрысціянскай веры. Аднак пра адны тыя ж падзеі апавядаюць яны не зусім аднолькава. Гэтая гісторыя Хрыста запазычана цалкам з добравесця ад Лукі. Прыйшло на думку і мне, як след апісаць табе, высокашаноўны Тэафіле, каб ты даведаўся цвёрдых асноваў тае навукі, да якое цябе далучылі. У дні, калі кесар Аўгуст быў імператарам Рыма, а Ірад Вялікі быў царом юдэйскім, пасланы быў анёл Габрыель ад Бога ў места галілейскае Назарэт да дзевы. Імя ж яе Марыя. Не бойся, Марыя, бо ты знайшла ласку ў Бога, і вось зачнеш ва ўлонні, народзіш сына, і дасі яму імя Ісус. Як гэта будзе? Я ж не ведаю мужа. Дух Святы найдзе на цябе, таму і народжанае святое назавецца Сынам Божым, і валадарству ягонаму не будзе канца. І пайшла Марыя ў места Юдава да сваячкі Альжбеты, што таксама дзівосным чынам зачала дзіця. Альжбета! Мария! Сестра моя! Доброславлена ты між жанок, і доброславёны плод улоння твайго. Бо калі я пачула твой голас, зварухнулася радасна дзіця ва ўлонні маім. Велічае душа моя Господа, і ўзрадаваўся дух мой у Богу збаўцы маім, бо ад сёння будуць добраслаўляць мяне ўсе роды. Ведайте, жыхары Назарэта, выйшаў ад рымскага імператара кесара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. У Юдэі і ў Галілеі кожны чалавек павінен запісацца ў тым месце, дзе нарадзіліся яго продкі. Пайшоў Язэп з Галілеі з Марыяю, заручоную мужонкай, што была цяжарная, з места Назарэта ў Юдэю ў места Бэтлеем запісацца. Не было ім месца ў заездзе, і знайшлі яны прыстанак у простым хляве. У тым краі былі на пашы пастухі, што вартавалі ўначы статку свайго. І вось з'явіўся ім анёл Божы, і слава Господа асвяціла іх. Нарадзіўся ў месце Давідавым збаўца, які ёсць Христос Бог. І паспяшаліся туды пастухі, і ўбачылі дзіця, што ляжала ў яслях, і разнеслі добрую вестку пра нараджэнне збаўцы. Як мінула 8 дзён, калі належала абрэзаць дзіця, далі яму імя Ісус і прынеслі яго ў Іерусалім, каб паказаць перад Богам. Быў у Іерусаліме чалавек на імя Сімеон, праведны, набожны. Прадказаў яму Дух Святы, што не спазнае смерці, дакуль не пабачыць Хрыста Господа. Цяпер адпускаеш слугу твайго валадару паводле слова твайго ў супакою. Бо бачылі вочы мае збавенне тваё. Гэтае дзіця, абранае Богам.
Будьте вы благословены. Калі яны зрабілі ўсё адпаведна закону Божаму, вярнуліся ў Галілею ў место сваё Назарэт. Калі Ісус меў 12 гадоў, прыйшлі яны, як было ў завядзёнцы, у Іерусалім на свята Пасхі. Калі ж па сканчэнні дзён свята вярталіся, застаўся хлопчык Ісус у Іерусаліме. Язэп і Марыя шукалі яго і праз 3 дні знайшлі ў святыні, дзе сядзеў сярод настаўнікаў. Чый гэта хлопчык, што задае такі пытанні? Ён з Назарэта. Мы думалі, што ён пайшоў за намі. Даруйце яму дзёрзкасць. Усе дзівіліся розуму і адказам ягоным. Дзіця, што ты зрабіў з намі? Бацька твой і я ў вялікай роспачы шукалі цябе. Нашто было вам шукаць мяне? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць бацьку майму? І ён пайшоў з імі і прыйшоў у Назарэт, і рос розумам і гадамі, ды ў ласцу Бога і ў людзей. У 15-й ж год панавання Тывэрыя Кесара, калі Понцій Пілат гаспадарыў у Юдэі, Ірад быў чацвертаўладнікам у Галілеі, пры архісвятарах Ганне і Каяфе, быў голас Божы да Яна, сына Захаравага, ў пустэльні, і ён праходзіў па ўсіх наваколлях ярданскіх і прапаведаваў хрышчэнне пакаяння дзеля адпушчэння грахоў. Покайтеся! Креститеся! И Бог даруе провины ваши! Как написано у книзе пророцтва Исаии, «Оклич проповедника в пустельни, отрыхтуйте шлях Господу, простыми зробите стежки Ему, кожный дол нехай наполнится, кожная гора ці ўзгорак няхай знізяцца, крывыя дарогі выпрастаюцца і няроўныя шляхі зробяцца гладкімі. І ўбачыць кожны бавенне Божае. Што ж нам рабіць? Так, кажы, што... Вы, племя гадючае! Што ты хочаш, каб мы зрабілі? Адкрый нам, пакажы шлях, куды ісці. Хто мае 2 попраткі, аддай одну таму, хто не мае. Хто мае яду, рабі тое ж. Настаўнік. Мы збіральнікі падаткаў. Што нам рабіць? Нічога не бярэце больш за прызначанае. Ну а што пра нас? Што нам рабіць? Не адбірайце грошы сілаю, не крыўдзіце нікога. Давальняйцеся сваёю платаю. Скажи нам, ці не ты Христос? Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, у якога я не варта развязаць рамень сандаляў. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Веялка ў руцэ ягонай, і ён ачысціць гумно сваё і збярэ пшаніцу ў засек свой.
Дух Святы зайшоў на Ісуса ў цялесным выглядзе, як голуб. І быў голас з неба, які сказаў: «Ты, сын мой улюбёны, цябе упадабаў я». Ісус, пачынаючы сваё служэнне, меў гадоў 30. Напоўнены Духам Святым вярнуўся ён ад Ярдана і павеў яго дух у пустэлю. Там 40 дзён спакушаў яго д'ябал, і ён нічога не еў у гэтыя дні. І сказаў яму д'ябал: «Калі ты сын Божий, загадай гэтаму каменю зрабіцца хлебам». Написано: не хлебом одиным будет жить человек, але Словом Божьим. І, узвёўшы яго на гару, д'ябал паказаў яму ўсе царствы сусвету ў імгненне часу. Табе дам уладу над усімі царствамі і славу іхнюю, бо іна дадзена мне, і я каму хачу даю яе. Дык калі ты паклонішся мне, то ўсё будзе твоё. Написано: Господу Богу твоему кланяйся, и Ему одному служи. І павёў яго д'ябал у Іерусалім і паставіў яго на крыле святыні. Калі ты сын Божий, кінься адсюль уніз, бо написано: анёлам сваім накажа пра цябе ўсцерагчы цябе, і на руках панясуць цябе, і не спатыкнешся аб камень ногою твоёю. Написано: не спокушай Господа Бога твоего. І вярнуўся Ісус у сіле духа у Галілею. День добрый. День добрый. Прыйшоў Ісус паводле звычаю свайго ў дзень суботні ў сінагогу. І паклікалі яго прачытаць пісанне прарока Ісаі. Дух Божий на мне, бо Ён помазаў мяне добровесціць убогім, абвяшчаць вязням вызвалення, сляпым відушчасць, отпустить змучаных на волю и обвястить год Божий спрыяльный. Ён гаворыць добра. Цяпер спраўдзілася пісанне гэтае, што чулі вашыя вушы. Спраўдзілася пісанне. Але ж толькі Месія можа здзейсніць усё гэта. Як гэта можна ведаць? Ведомо вы скажете мне прыказку: лекару вылечы самога сябе.
Вы так само скажете мне, зраби і тут у твоїй батьківщині тое, що, як ми чули, було у Капернауме. По правді кажу вам, ніякий пророк не приймається у своїй батьківщині. Гэтымі словамі Ісус сцвердзіў сябе як Хрыста Божага, пасланага дзеля ўратавання свайго народа. Але гэтыя людзі не прынялі Хрыста. І павялі яго на вяршыню гары, каб скінуць яго. Але ён, прайшоўшы сярод іх, аддаліўся. І прыйшоў у места галілейскае Капернаум. Уціск рымскі быў моцны, як ніколі. І людзі чакалі, каб Месія прыйшоў і вызваліў іх ад тараней. Мир табе. Мир табе, настаўнік. Ці вытрымае мяне човен, Сымон? Чаму не? Ён што, хоча пакінуць нас? Скажи нам! Скажи нам! Ісус, говори нам! Два чалавекі ўвайшлі ў святыню памаліцца. Адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей пачаў сам сабе маліцца гэтак. Боже, дзякуй табе, што я не такі, як іншыя людзі, грабежнікі, крыўдзіцелі, пералюбы, альбо як гэты мытнік. Пашчу 2 разы на тыдзень, даю табе 10-ую частку ад набытага. Мытнік жа, стоячы воддаль, не адважыўся нават узняць вочы ў неба. Але б'ючы сябе ў грудзі, казаў: «Божа, будь літасцівы да мяне грэшна». Кажу, што гэты пайшоў у дом свой апраўданы больш, чым той. Бо кожны, хто ўзвышае сябе, прыніжаны будзе. А той, хто прыніжае сябе, узвысіцца. Сымон, адплыві на глыбіню і закінь сваю сетку дзеля лову. Настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі. Але па слову твайму закіну сетку. Якуб! Я! Якуб, я! Пливите сюди! Поможите нам худшей! Мы не можем! У нас руки занятые! Гэтага хопіць. Даволі, даволі. Выйдзі ад мяне, Божа, бо я грэшны чалавек. Не бойся. Ад сёння будзеш лаўцом чалавекаў. Прыйдзеце да мяне, выслухайце мае словы, і жывая будзе душа ваша. Шукайце Бога, бо можна знайсці яго. Заклікайце яго, бо ён блізка. Грэшны няхай сыдзе са свайго шляху, беззаконнік пакіне намеры свае. І няхай звернуцца да Господа, бо ён літасцівы і даруе ўсе грахі. І тады выйдзеце вы з весялосцю і праводзіць вас з мірам.
є, ось он, гляді! Ісус! Ісус! Прашу цябе, выратуй мою дачку. Пашкадуй яе. Ёй 12 год, яна памірае. Прашу, калі ласка, зайди до мяне. Яир, послухай. Ісус! Дочка твоя померла. Не турбуй больше наставника. Не бойся, толькі вер. І выратаваная будзе. Не плачьте. Яна не померла, але спіць. Дитя, устань. Дайте їй їсти і нікому не кажите про тое, што сталося. Пасля гэтага Ісус выйшаў і ўбачыў мытніка на імя Левія, што сядзеў на мытніцы каля гарадской брамы. Иди за мною. У тыя дні ўзышоў ён на гару памаліцца і прабыў усю ноч у малітве да Бога. Калі ж настаў дзень, паклікаў 12 вучняў сваіх, якіх і назваў апосталамі. Симона, якого й назвав Петром, і Андрея, брата Ягонага, Якуба, Яна, Філіпа і Баўтрамея, Матея, і Хаму, Якуба Алфеевага і Симона, называнага Зелотам, Юду Якубовага і Юду Іскарыёта, які потым стаўся здраднікам.
Счастливые убогие духом, бо ваше есть Царство Божие. Счастливые тыя, кто голодные, бо натоленные будете. Счастливые засмученные, бо будете устешены. Счастливые вы, коли зненавидеть вас люди и прогонять вас, и клясти будут за Сына Человечего. Радуйтесь в той день и веселитесь, бо великая узнагорода ваша на небесах. Так обыходились с пророками батьки ихние. Семнадцать, 18, 19, 20. Это все, что я маю. Як это все, что я маю? Гора вам заможные, бо вы отрымали уже свою утеху. Ён не хочет быть заможным, ён просто вар'ят. Гора вам, что теперь смеетесь, бо плакать и гласить будете. Гора вам, коли все будут говорить про вас добро. Бо так приймали і лжепророков батьки їхні. Але вам, що слухали, кажу, любите ворогов ваших. Чините добро тим, хто ненавидить вас. Добрословляйте тих, хто проклинає вас. І молитесь за тих, хто кривдить вас. Кто ударит тебе по щаце, тому подстав и другую. И кто хочет забрать у тебя верхнюю вопратку, не перешкоджай взять и кашулю. Кожному, хто просить у тебе, дай. И у того, хто взял твое, не потребуй, каб отдал. Раби іншим, як ти хочеш, каб рабілі табе. І калі любіце тих, хто любить вас, якая вам за тое вдячнасць? Бо і грешники тих любять, которые любять іх. І калі чыніце добро тым, хто і вам робіць добро, якая вам за гэта вдячнасць? Бо і грешники тое ж робять. Як можна докранацца да яе? Як ён можа гаварыць з ёю? Глядзець брыдка. Не. Не любіце ворогаў вашых і чыніце добро. І пазычайце заўсёды. І будзе вам узнагарода вялікая. І будзеце сынамі ўсявышняга. Бо ён зычлівы і да няўдзячных і злосных. Будьте милосердны, як і батька ваш милосердный. Уратуй нас, Иисусе! Не осуджайте, не будете осуджены. Не проклинайте. И не проклянуть вас. Даруйте. И вам дарование будет. Вяди нас, Иисусе! Давайте, и вам будет дадено. Якой мерой мераете, такой и вам адмерается. Ти можешь сляпы водить сляпога. Ти не ободва валятся у яму. Ты глядишь на сучок у воку брата твоего, а бервяна у своим воку не отчуваешь. Вяди нас, наставник! Ты потребный нам, Боже! Счастливые улоні, что носила тебе, Господи наш. Счастливые те, кто чует Слово Божие и пильнуется его. Жадав бы я ведать, кто ён. Ты думаешь, что ён? Мессия? Нехта з фарысеяў прасіў яго пад'есці разам з ім. І ён, увайшоўшы ў дом фарысея, сеў з гаспадаром. Ідзець адсюль малыя хутчэй. Чулі? Ну, яны б уже сваволілі, дзе толькі могуць. Што яна робіць тут, не ведаю.
што яна робіць. Калі б ён быў прарок, то ведаў бы, хто і якая жанчына дакранаецца да яго. Бо жанчына тая грэшніца. Ведаю, хто яна, Сымон. Паслухай мяне. Два даўжнікі запазычыліся аднаму чалавеку. Адзін 500 дынарыяў, другі 50. Але як яны не мелі чым заплаціць, ён дараваў абодвум. Каторы з іх будзе больш любіць яго? Думаю, той, якому больш дараваў. Так, слушна. Ці бачыш ты гэтую жанчыну? Я прыйшоў у дом твой, і ты вады мне на ногі не даў. А яна слязьмі абмыла мне ногі і валасамі галавы свае выцерла. Ты не прывітаў мне пацалункам, а яна не перастае мае ногі цалаваць. Ты галавы мне алеем не памазаў, а яна мірам памазала мне ногі. Па праўдзе кажу табе. Таму даруюцца ёй грахі яе многія, бо яна многа ўзлюбіла. А каму мала даруецца, той мала любіць. Даруюцца табе грахі. Вера твоя выратавала цябе, ідзі з мірам. Я... Праходзіў Ісус па местах і вёсках, абвяшчаючы добрую вестку аб царстве Божым. І 12 з ім, і колькі жанчын, якіх ён вылечыў ад злых духавых хвароб. Марыя, называная Магдалена, і Яна, жонка Хузы, наглядчыка Ірадавага, і Сусана, і многія іншыя. Ірад, дакараны Янам за Ірадыяду, жонку брата свайго, і за іншыя злыя ўчынкі пасадзіў Яна ў вязніцу. Ну, калі мы падышлі да брамы места Наіна, тут выносілі памёршага, адзінага сына ўдавы. Калі Господ убачыў яе, злітаваўся з яе і, падышоўшы, дакрануўся да насілкаў і сказаў: «Юнача, табе кажу, устань!» І мёртвы, падняўшыся, сеў і аддаў яго Ісус матцы ягонай. Спытайся, гэтак, ты той, пра каторага казаў нам Ян, ці чакаць нам другога? Наставник. Наставник. Ян Хрысціцель паслаў нас пытацца, ці ты той, который мае прыйсці, ці другога чакаць нам? Ідзеце і скажыце яму, што вы бачылі і чулі. Сляпыя бачаць, кульгавыя ходзяць, і шчаслівы, хто не спакусіцца ад мяне. Батька, подними мяне. Сядай на плечі. Цяпер бачиш? Бачу Ісуса. Выйшаў сейбіць сеяць зерне сваё. І калі ён сеяў, адно ўпала пры дарозе і было патаптанае. І птушкі здзяўблі яго. А другое упала на камень.
і, ўзышоўшы, засохла, бо не мела вільгаці. А інша упала між терняў. І выраслі терні, і заглушылі яго. А яшчэ інша упала на добрую зямлю. І, ўзышоўшы, прынесла плён стакротны. Настаўнік, чаму ты заўсёды гаворыш прыпавесцямі? Вам дадзена ведаць таямніцы царства Божага, а іншым у прыпавесцях, таму што яны, бачыўшы, не бачаць і чуючы, не разумеюць. Вось што азначае гэта прыпавесць. Зерне есть Слово Божие. Что упало при дорозе, это те, что слухают. До кого потом приходит дьявол и забирает слово с сердца у них, каб не поверили и не уратовались. А что упали на камень, это те, что, коли почуют слово, с радостью прымают, але не маюць карень. И часово верать, а подчас спокусы отпадают. А что упали у тернік, это те, что слухают слово, але адышоўшы клопотами, багаццями, утехами жыццёвымі заглушаются и не дают плёну. А тое, что упало на добрую землю, это те, которые, пачуўшы слово, хаваюць яго у добрым сэрцы и дают плён у цярплівасці. Ніхто, запаліўшы свечку, не хавае яе, не ставіць пад ложак, але ставіць на падсвечнік, каб бачылі святло тыя, хто ўваходзіць. Бо няма нічога таемнага, што не выявілася. Не ўкрытага, што не сталася б вядомым і не выйшла наверх. Глядзеце ж, як вы слухаеце, бо хто мае, таму дадзена будзе. А хто не мае, у таго адымецца і тое, што ён мяркуе, што мае. Настаўнік, маці і браты твае стаяць знадворку і хочуць бачыць цябе. Маці і браты мае, гэта тыя, што слухаюць Слова Божае і выконваюць яго. Аднаго разу ён увайшоў з вучнямі сваімі ў човен і сказаў ім: «Пераплывем на той бок возера». І рушылі. Падчас плавання ён заснуў. Где вера ваша? І прыплылі ў краіну гадарынскую, што насупраць Галілеі.
Сын Бога Всевышнего, что тебе до меня? Алю, не мучай меня! Як ім'я твоє? Легион, прошу, не загадывай нам идти в бездень. Дозволь нам увести у свиней. Демоны вышли с человека Назад! и увошли у свиней. Иди отсюль! Ты, заклинальник! Иди прочь! Иди отсюль далей! Иди прочь! Иди отсюль! Я пойду за тобой хоть куды. Как мне быть с тобою? Вертайся и расскажи, что Бог зрабіў для тебе. Ісус і яго вучні пакінулі гэтую мясцовасць і накіраваліся ў Бетсаіду. Але мноства людзей, даведаўшыся аб усім, пайшлі за імі. Под вечер Симон Петр сказал: Наставник, отпусти народ, каб яны пайшлі ў навакольныя паселішчы і вёскі і здабылі яды, бо тут мы ў пустым месцы. Вы самі дайце ім есці. Мы маем толькі 5 хлябоў і 2 рыбіны. Багаслаўце Господа Бога нашага, які дараваў хлеб зямлі нашай дзеля славы сваёй. Гэта цуд! Не дам веры. За каго лічыць мяне народ? Лічыць сабе за Яна Хрысціцеля, а іншы лічыць за Іллю. Некаторыя ж кажуць, што адзін са старадаўніх прарокаў уваскрос і прыйшоў на зямлю. Ну а вы? За каго лічыце мяне? За Христа Божага.
Нікому про тое не кажэце. Сын чалавечы мусіць многа выцерпець і быць адрынутым, і забітым. І на трэці дзень уваскрэснуць. Кто-небудь пойдзе за мною. Я пойду за тобой, Господи. Але перш дазволь мне развітацца з хатнімі маімі. Хто паклаў руку на плуг і азіраецца назад, непрыдатны для царства Божага. Калі хто хоча ісці за мною, адрачыся ад сябе. Возьми крыж свой і ідзі за мною. Бо хто хоча душу захаваць, той страціць яе. А хто страціць душу сваю дзеля мяне, той захавае яе. Бо якая карысць чалавеку набыць увесь свет, але самога сябе загубіць? Бо хто паўстыдаецца мяне і словам маіх? Таго сын чалавечы стыдацца будзе, калі прыйдзе ў славе сваёй, і айца, і святых анёлаў. Кажу вам, ёсць некаторыя сярод вас, якія, не зазнаўшы смерці, убачаць царства Божае. Пасля гэтых слоў, дзён праз 8, узяўшы Пятра, Яна і Якуба, узышоў ён на гару памаліцца. І калі маліўся, аблічча ягонае змянілася, і вопратка ягоная сталася белаю, блішчастаю. І вось 2 чалавекі гутарылі з ім, а былі гэта Майсей ды Ілля. Ты здзейсніш Богам наканаванае і прымеш смерць у Іерусаліме. Калі яны адыходзілі ад яго, сказаў Пётр Ісусу: Настаўнік, як добра нам тут. Зробім 3 шатры. Адзін для цябе. Калі ж ён казаў гэта, адзін для Майсея. з'явілася хмара і агарнула іх. І спалохаліся, калі ўвайшлі ў хмару, і пачуўся з хмары голас, які мовіў: гэта сын мой улюбёны, яго слухайцеся. Наставник, молю тебе, зерни на моего сына. Коли ласка, поможи. Ён один у мяне. Я просил вучняў твоих помагчы. И яны не змогли. О, род неверный и распусный. Докуль буду с вами и будут терпеть вас. Приведи сюда сына.
Які чисты зрабіўся твар. Это цуд. Боже, навучы нас маліцца, як Ян вучыў сваіх. Калі моліцеся, кажэце: Ойче наш, што ў нябёсах, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая як на небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і даруй нам правіны нашыя, як і мы даруем вінаваўцам нашым. І не ўвядзі нас у спакусу, але захавай нас ад ліхога. Просите, и дастся вам. Шукайте, и знойдете. Стукайтеся, и будзе адчынена вам. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і хто стукаецца, таму адчыняць. Які з вас бацька, калі сын папросіць у яго хлеба, дасць яму камень? Ці змяю замест рыбы? Калі вы умееце добрыя падарункі даваць вашым дзецям, тым больш бацька нябесны дасць Духа Святога тым, хто просіць у яго. Па праўдзе кажу вам, не турбуйцеся дзеля душы вашай, што вам есці. Не дзеля тела, во што адзецца. Душа большая за ежу, і цела за адзежу. Паглядзіце на груганоў. Яны не сеюць, не жнуць, не маюць сховаў, ні гумнаў. І Бог жывіць іх. Наколькі ж вы лепшыя за птушак? Да і хто з вас, турбуючыся, можа дадаць сабе росту хоць на адзін локаць? Калі і на меншага ўчыніць не можаце, што ж турбуецеся пра іншае? Паглядзіце на лілеі, як яны растуць. Не працуюць, не прадуць. Але Саламон у сваёй славе не апранаўся так, як кожная з іх. Калі Бог траву на поле, якая сёння ёсць, а заўтра будзе кінутая ў печ, так адзяе, то тым болей вас, малаверы. Памнож у нас веру. Калі б вы мелі веру з гарчычнай зярняткай, сказалі фігаму дрэву, вырвіся з коранем і перасадзіся ў мора, дык яно паслухалася б вас. Немагчыма не прыйсці спакуса. Але гора таму, праз каго яны прыходзяць. Лепей было б яму, каб жоран з млына павесілі яму на шыю і кінулі яго ў мора, чым калі б спакусіў ён аднаго з малых гэтых. Да чаго падобнае царства Божае? Кажу вам. Да зярняці гарчычнае, якое чалавек пасадзіў у садзе сваім. І вырасла, і зрабілася вялікім дрэвам. І птушкі нябесныя хаваліся ў галінах ягоных. Я не разумею, пра што ён гаворыць. На што вы ясцё ды п'яцё з мытнікамі ды грэшнікамі? Нездаровыя маюць патрэбу ў лекары, але хворыя. Я прыйшоў клікаць не праведных, але грэшных да пакаяння.
Расскажи про Царство Божие. Что там яшчэ ёсць? Не бойся, малы статок. Бо бацька ваш меў ласку даць вам царство. Прадавайце маёмасць вашу і давайце міласціну. Рабеце сабе мяхі, што не трухлеюць. Скарб невычэрпны ў небе. Куды злодзей не даступіцца. І дзе моль не знішчыць. Дзе скарб ваш, там будзе і сэрца ваше. Жанчына, ты вызволена ад немачы тваёй. Глянь, гляди, яна встае. Это цуд. Гляди, яна встае. Иди, глянь. Хвала тебе, Господи. 18 год. Ратуй тебе, Боже. Ёсць 6 дзён, калі можна працаваць. У тыя дні прыходзьце аздараўляцца, а не ў гэты дзень суботні. Крывадушнікі! Ці не адвязвае кожны з вас вала свайго ад жолава ў суботу і ці не вядзе паіць? А гэтую дачку Аўрамаву, якую звязаў шатан ужо 18 гадоў, ці ж не належала вызваліць ад путаў гэтых у дзень суботні? Настаўніку добры, што мушу рабіць, каб атрымаць жыццё вечнае? Чаму называеш мяне добрым? Ніхто не добры, адзін толькі Бог. Ведаеш запаведзі? Не чужалож, не забівай, не крадзі, не сведчы крыва, шануй матку і бацьку сваіх. З юначых год трымаўся я ўсіх гэтых запаведзяў. Яшчэ аднаго не стае табе. Усё, што маеш, прадай, раздай убогім. Ты будзеш мець скарб на небе, і тады пойдзеш за мною. Але ж я гандляр, я заможны. Цяжка таму, хто мае багацце ўвайсці ў Царства Божие. Бо лягчэй вярблюду прайсці праз ігольнае вушка, чымся багатаму ўвайсці ў Царства Божие. Хто ж можа ўратавацца? Немагчымае для людзей, магчымае для Бога. Скажы, калі ж прыйдзе Царство Божие? Не прыйдзе Царство Божие прыкметна. І не скажуць. Глянь, вось оно там, альбо вось тут. Бо Царство Божие внутры ў вас. Настануць дні, калі захочаце бачыць хоць адзін дзень Сына Чалавечага. І не ўбачыце. Бо як бліскавіца, мільгануўшы ад аднаго краю неба, свеціць да другога, так будзе Сын Чалавечы ў дзень свой. Але перш мусіць ён многа перацярпець і адцурацца ад яго род гэты. Але хутчэй неба і зямля мінуцца, чым адна рыска з закона прападзе. Многія прарокі і цары хацелі бачыць, што вы бачыце і не бачылі, і чуць, што вы чуеце і не чулі. Што рабіць нам? Што напісана ў законе? Як разумееш яго? Любі Господа Бога усім сэрцам, усёю душою, усёю моцаю і усім разуменнем. І ближнего, як самого сябе. Слушна. Так рабі і будеш жыць. А хто мой ближні? Ну не тыя ж ваякі. А кесар? Адзін чалавек ішоў з Єрусаліму да Єрихону і трапіў да разбойнікаў, якія знялі з яго адзення, паранілі яго і пайшлі, пакінуўшы ледзьве жывога.
Выпадкам адзін святар ішоў таею дарогай і, убачыўшы яго, прайшоў міма. Таксама і Лявіт, быўшы на тым месцы, падышоў, паглядзеў і пайшоў далей. Самаранін жа нейкі, едучы, напаткаў яго і, убачыўшы, злітваўся. І, падышоўшы, перавязаў яму раны, паліўшы алеем і віном. І, пасадзіўшы яго на асла, прывёз да заезду і паклапаціўся аб ім. А на другі дзень, ад'язджаючы, дастаў 2 дынары, даў гаспадару і сказаў: паклапаціся аб ім. Калі выдаткуеш болей, і, вярнуўшыся, аддам табе. Хто з гэтых 3 мяркуе, што быў бліжні абрабаванаму разбойнікамі? Той, хто яго пашкадаваў. Ідзі і ты рабі гэтак жа. Пусціце дзяцей прыходзіць да мяне і не забараняйце ім, бо іхня ёсць царства Божае. Па праўдзе кажу вам, хто не прыме царства Божага як дзіця, той не ўвойдзе ў яго. Хто прымае гэтае дзіця ў імя маё, той мяне прымае. А хто прымае мяне, той прымае паслаўшага мяне. Бо хто з вас меншы за ўсіх, той будзе вялікі. Постой! Что тут робится? Иисус з Назарета толькі што прайшоў тут. Иисус! Иисус! Сын Давидов, злітуйся з мяне! Чаго ты хочаш ад мяне? Каб мне бачыць. Бач, вера твоя ўратавала цябе. Я зноў бачу. Бачу! Я ўсё бачу! Калі Ісус ішоў да Иерусалима, вялікія натоўпы людзей сустракалі яго ўсюды. Яны прасілі яго паказаць ім шлях да ўратавання і распавясці ім пра царства Божае. Гэта чалавек сапраўдны пророк. Господ мой наставник, уратуй мяне! О, Боже, уратуй нас, уратуй нас! Хвала Богу! Покажи нам праведный шлях, Божа! Людзі пачалі прымаць яго за Господа і ўладара. У Ерыхоне быў мытнік на імя Закхей. Ён так хацеў убачыць Ісуса, што узлез на смакоўніцу, бо быў малы ростам. Глядзіце, мытнік! Закхей, сойдзі хутчэй, бо сёння мне трэба быць у цябе ў доме. У мяне? Хто захоча ўвайсці ў дом ягоны? Адкуль Закхей знаёмы з Ісусам? Слухайте, половину маёмасці маёй я аддам убогім. І калі каго чым скрыўдзіў, дык аддам ім у 4 разы болей.
не дам веры вачам сваім. Мытнік, які раздае добро, сабранае ім. Неверагодна. І вось прыйшло ўратаванне ў гэты дом. Бо і ён ёсць нашчадак Аўраамаў. Сын чалавечы прыйшоў знайсці і ўратаваць загінуўшы. Слухайте. Вось уваходзім у Іерусалім. І здзейсніцца ўсё напісанае пра сына чалавечага. Бо аддадуць яго паганам. І наздзекуюцца, і знявечаць яго, і аплююць яго, і ўкрыжуюць яго. І на трэці дзень уваскрэсне. Ісус ведаў, што яго заб'юць за грахі людзей, але ён пайшоў да Іерусаліму. Многія людзі вельмі ўзрадаваліся гэтаму і абвясцілі яго сваім царом. Наставник, загадай вучням твоим змоўкнуць. Кажу вам, што калі яны змоўкнуць, то тады камяні загалосяць. Мир тебе, повага, здоровье! Ісус, падышоўшы бліжэй да Іерусаліму і ўбачыўшы яго, заплакаў. Калі б ты хоць у гэты дзень пазнаў, што служыць міру твайму, але гэта схавана ад вачэй тваіх. Бо настануць дні, калі ворагі твае абкладуць цябе акопамі, акружаць цябе і сціснуць цябе адусюль і зруйнуюць цябе. І паб'юць дзяцей тваіх. І не пакінуць у табе каменя на камені, бо не распазнаў часу адведзенаў тваіх. Убачыў Ісус, што святыню ў Іерусаліме ператварылі ў месца гандлю. Семь, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Написано, дом мой есть дом молитвы, а вы зрабілі яго лагвом разбойнікаў. Ён бяжыць да сыняці майго! Затрымайце! Затрымайце яго! Прывядзіце варту! Прывядзіце варту! Архісвятары і кніжнікі абурыліся, чуючы, як людзі абвяшчаюць яго царом. Многія ўжо абвясцілі яго царом. Царом? Цар злодзеяў, жабракоў, распусніц. Бачылі мы ўжо такіх, яны прыходзяць, заяўляюць правы і адыходзяць. Яны забытыя. Не памыляйцеся.
Большасць яго паслядоўнікаў. Людзі вераць яму. І вераць, што ён цар? Я папярэджваю вас, калі непарадкі будуць доўжыцца, вы будзеце адказваць. Магчыма, гэта праўда. Трэба спыніць галілеяніна. Архісвятары, кніжнікі і старшыні народа шукалі, як загубіць яго, і не знаходзілі, што б учыніць яму, бо ўвесь народ гарнуўся да яго, каб слухаць. Убачыў Ісус у святыні бедную ўдаву, якая ахвяравала 2 лепты. Тут усяго 2 лепты. Што так мала? Кажу вам, што гэтая бедная ўдава болей за ўсіх паклала. Бо ўсе тыя з лішкаў сваіх клалі ахвяру Богу. Яна ж ад беднасці сваёй ахвяравала увесь пражытак свой, які мела. Скажы нам, якою ўладаю ты гэта робіш? Хто даў табе гэтую ўладу? Спытаюся і я ў вас. Скажыце, хрышчэнне Янова з неба было ці ад людзей? Что вам сказать? Калі скажем з неба, так ён прамовіць. Што ж не далі вер яму? А калі скажем ад людзей, увесь народ паб'е нас каменнямі. Бо ён перакананы, што Ян ёсць прарок. Не ведаем, адкуль была ўлада ягоная. І я не скажу, якою ўладаю раблю гэта. Один чалавек пасадзіў вінаграднік і здаў вінаградарам, а сам паехаў з дому надоўга. І калі прыйшоў час збіраць ураджай, паслаў да вінаградараў слугу, каб далі яму пладоў з вінаградніка. Але вінаградары моцна пабілі слугу і прагналі. Паслаў другога слугу. Але яны і гэтага, прыбіўшы і аблаяўшы, адаслалі ні з чым. І яшчэ паслаў трэцяга. Але яны і таго, зраніўшы, выгналі. Тады сказаў гаспадар вінаградніка: што мне рабіць? Пашлю сына свайго улюбёнага. Можа, убачыўшы яго, паўстыдаюцца. Але вінаградары, убачыўшы сына, так разважалі: гэта спадкаемца. Хадзем, заб'ем яго і авалодаем спадчынай ягонаю. Кажы нам яшчэ. І вывеўшы яго з вінаградніка, забілі. Што ж зробіць з імі гаспадар вінаградніка? Загубіць вінаградараў тых і аддаць вінаграднік другім. Што азначае гэтае напісанае? Камень, які адкінулі будаўнікі, той самы зрабіўся асновай вугла. Кожны, хто ўпадзе на той камень, разаб'ецца. А на каго ўпадзе той камень, ушчэнт будзе раздушаны. Настаўнік, мы ведаем, што ты слушна гаворыш і вучыш. І не зважаеш на асобы. Але праўдзіва шляху Божаму вучыш. Скажы, ці гэта супраць закону для нас даваць падатак рымскаму імператору? Остерегайся, Боже, он хочет подловить тебя! Покажите мне динарий. Чье на им обличье и надпись? Кесаровы! Так отдавайте кесару все, что кесарово, а Богу все, что Богово. Який отказ носить опер? Надышоў дзень праснакоў, калі належала рэзаць велікоднае ягня. І паслаў Ісус Пятра і Яна, сказаўшы: «Ідзеце, прыгатуйце нам есці Пасху».
Надта хацеў я есці з вами гэтую пасху, перш чым маю цярпець пакуты. Бо кажу вам, што ўжо не буду есці яе, пакуль яна не споўніцца ў царстве Божым. Добраславёны ты, Господ Бог наш, уладар сусвету, што дараваў нам гэтыя плады вінаградныя. Возьмеце гэта і падзяліце між сабою, бо не буду піць ад плоду вінаграднага, пакуль не прыйдзе царства Божие. Добраславёны ты, Господ Бог наш, уладар сусвету, што дараваў нам гэты хлеб зямлі нашай. Гэта ёсць цела маё, якое за вас даецца. Рабіце гэта на ўспамін аба мне. Гэты келіх ёсць новы запавет у маёй крыві, што за вас проліваецца. І вось рука здрадніка майго са мною за сталом. Але сын чалавечы ідзе паводле вызначанага, але гора таму чалавеку, который прадае яго. Не может быть. Не может быть. Назови здрадника, Господи. Хто з вас больше, няхай будзе як менш. І правадыр, як слуга. Бо хто больш? Той, хто за столом, альбо той, хто услугуе? Ці не той, хто за столом? А я посеред вас, як прислужник. Але вы трывалі са мной нягодах маіх. Я адказваю вам царства. Як і мне адказаў бацька мой. Каб вы ели і пілі за столом маім у царстве маім. І каб сели на пасадах судзіць 12 кален Ізраілевых. Дык няма сярод нас здрадніка. Сымон, Сымон, глядзі. Вось д'ябал, каб спакусіць вас. Просіў прасеяць вас, як сейбіт прасейвае пшаніцу. Але я маліўся, каб не паменшала вера твоя. І ты, некалі павярнуўшыся, умацуй братоў тваіх. Боже, с тобою я готовы і ў вязніцу, і на смерць ісці. Кажу табе, Пётр, не прапяе певень сёння, як тройчы адрачэшся, што ведаеш мяне. Калі я пасылаў вас без торбы, ці бракавала вам чаго-небудзь? Не, нічога. Але цяпер, хто мае торбу, хай возьме яе. Хто не мае, прадай вопратку сваю і купі меч. Бо кажу вам, здзейсніцца на мне сказанае ў пісанні і да злачынцаў залічаны. Бо тое, што пра мяне, падыходзіць да канца. Настаўнік, вось тут 2 мячы. Даволі іх. Шукалі архісвятары і кніжнікі, як бы ўзяць яго ашуканствам і забіць. І пайшоў Юда Іскарыёт, адзін з 12, да архісвятароў, каб прадаць яго ім. Ён згаварыўся з архісвятарамі, як загубіць Ісуса.
Молитесь, каб не упасть у спакусу. За 30 срэбранікаў прадаў Хрыста Юда Іскарыёт. Ведаў Ісус, што набліжаецца час яго смерці за грахі людзей. І пачаў ён маліцца. Ойче, калі б на тое воля твоя, пронясі гэты келіх міма мяне, але не моя, а твоя воля хай будзе. З'явіўся ж яму анёл з неба і ўмацаваў яго. І быў пот ягоны, як кроплі крыві, што падалі на зямлю. Что вы спите? Устаньте и молитесь, каб не упасть в спокусу. Юда. Ці поцілунком продаєш сина чоловічого? Господи, ці не ударить нам мечом? Схопите його зараз же! Доволі. Это цуд. Нібито на разбойника вийшли ви з мячами да калами, каб узять мяне. Кожны дзень бываў я з вами ў святыні, вы не падымалі на мяне рукі. Але цяпер ваш час. І ўлада цемры. Возьмите его. Пильнуйте яго. Солдаты отвели его в суд и здекались из него. Скажи нам, что будет. Ты уратуешь нас, великий цар! Ты уратуешь нас! І гэты быў з Ісусам. Не, я нават не ведаю яго. Я іх бачила разом. Твои покорливые рабы! Ха-ха, что, приемно глядеть почтиво на кого-нибудь? Здається, ти один з їх. Не, не, чоловіче.
Слухайте, і гэты быў Ісуса, бо і ён галілейн. Иди отсюль. Я не разумею, про что ты тут говоришь? Ісус павярнуўся і паглядзеў на Пятра. І тады Пётр успомніў, што казаў яму Господ. Не прапяе певень сягоння, як тройчы адрачэшся, што ведаеш мяне. Господи, даруй мне грешному. Ой, як я согрешил. Боже, даруй мне, молю Тебе. Ты даровал батькам нашим, коли вракалися слова Твоего. Навод, коли Ты гневался на их, Ты не вмешал их. Ты, теле любови Твоей, да их и заповету Твоего шкодовал их. Даруй мне, Боже. Кто тебе ударил, отгадай? Ну скажи, хто наступний ударить, а? Спинитеся! Стойте, я кажу! Ведите його на раду. Иди. Рада архісвятароў сабралася, каб учыніць допыт Ісусу. Скажи, дык гэта ты, Мессия? Коли скажу, вы не поверите. Коли ж спытаюсь о вас, вы не будете отказывать мне. От сёння Сын Чалавечы сядзе праваруч силы Божей. Дык значыць, ты сын Божий. Ты кажешь, что я. Виноват. Кто дає йому право говорити? Гляди тільки, що він витворяє. Якое право він має порушати закон? Виноваты. Бо ми самі чули з вуснов ягоних. Адвядзем яго до Пілата. Так, ганяйте його. Він розбереться. Дядіть його до Пілата. Іди. І яны адвялі яго і аддалі Пілату, самому жорсткаму з рымскіх пракуратараў, які быў адказаны за ўкрыжаванне тысяч людзей. Чого ви хочете від мене такою ранньою порою? Ми чули, як він розбещує народ наш. Ён подбухторував народ тут, на площі. Якое буде йому покарання? Судите його! Я не знаходжу ніякої вини в гэтым чоловіку, ніякої. Ён виноваты. Ён забороняє платить податок кесару, называючи себе Христом и царом. Царом? Ти цар юдейський? Ты кажешь. Ён ходит и вучить от самой Галилеи. От Галилеи? Ці ж ти галилеянин? Хай тады Ірод разберэцца з ім. Бо Ірод цяпер у Іерусаліме. Да Ірода його.
Так кем ты себя назвал? И кто ты, кого ты зовешь апостолами? Про тебе кажут, что ты цуды можешь творить. Зроби для меня один. Мой уладар. Ён разбэшчвае думкі ўсіх людзей. Называе сябе царом. Цар? Ён цар? Великий цар. Покарать его. Ведите его до Пилата. Хай ён рашае. Я нічога вартага смерці не знайшоў. Трэба пабіць яго і адпусціць. Аднаго вязня ты павінен сёння вызваліць з нагоды свята. Адпусці нам вараву. Так, варава. Аднаго да страты. Так, вызвали нам вараву. Укрыжуй гэтага! Укрыжуй яго! Ты, і ты, і зловлены! Чого ти чекаєш, Пілат? Чому ви катуєте його? Катуйте його, гэта Месія! Я нічого благого не зробив! Падымі яго. Але яны, рвучы горлы, крычалі, што Ісуса трэба укрыжываць. Пілат вынес смяротны прысуд Ісусу. Ён вызваліў ім асуджанага за паўстанне і забойства вараву і аддаў Ісуса, каб укрыжывалі яго. Симон Киринеец. Ходи сюда. Разрежьте веревки. Ты понесешь. Пошейте. Назад.
Мы плачем по Тебе, Господи. Выпей это, выпей. Пей, Боже. Дочки Иерусалимские, не плачьте по мне, але плачьте по себе и детях ваших. Бо коли зеленому древу гэтае робять, то с сухим что станется? Уратуй тебя, Бог. Мы помолимся за тебя. Порушайтеся! Там унизе! Худшей! Не маруть! Худшей! Ну! Худшей усе разом! Ну! Худшей! Худшей! Ну! Цяпер вы! Уперад! Ты наперад! Отпустите веревки! Даруй ему, Іче, бо не ведають, що роблять. Інших рятував, хай врятує себе само. Врятуй себе, коли ти месія! Зайди з крижа! Створи суд для себе! Ісус быў укрыжаваны паміж двума разбойнікамі паводле прадказання прарокаў, зробленага за сотні год да таго. Непростое день, судодейное. Шака, отпусти, не, ну я слухай, давай кинем жеребя, а? Кинем. Ах, ты счастливый! Вот ты будешь робить
побачым цяпер, а? Над яго галавою быў надпіс: «Гэта цар юдэйскі». Выратуй сябе, калі ты цар юдэйскі. Ты не Мессия. Уратуй себе нас. Ці ты не боишься Бога, коли сам осуджены на той ж, а ён нічого благого не зробив. Помяни меня, Господи, коли придешь у царство Твое. По правде кажу, сёння ж будешь у раі со мною. Было ж каля 6 гадзіны апоўдні, і сталася цемра па ўсёй зямлі да гадзіны 9. Померкло сонце, і заслона у святыні разадралася пасярэдзіне. Ойче, руки твои отдаю. Дух мой. Цяпер сотнік, убачыўшы, што адбылося, узносіў хвалу Богу. Хвала Господу. Сапраўды гэты чалавек быў праведнік. Езэп з Арыматэі, места юдэйскага, сябра рады, чалавек добры і справядлівы, што не браў удзелу ў радзе і справе іхняй, прыйшоў да Пілата і прасіў цела Ісусавага. Дзень той быў пятніца, надыходзіла субота.
Даруй нам. Мы идем до тела Господа нашего. Добре, як хочете. Пойдем хутчэй. Субота надыходзіць. У першы ж дзень тыдня вельмі рана, несучы прыгатаваны водар, прыйшлі яны да пячоры. Але знайшлі яны камень адваленым ад пячоры. І калі ўвайшлі яны, дык убачылі, што цела Ісусавага там не было. Што вы шукаеце жывога сярод памёршых? Яго няма тут, ён уваскрос. Успомніце, як мовіў вам у Галілеі: сын чалавечы мусіць быць выданы ў рукі грэшнікаў і будзе ўкрыжаваны, а на трэці дзень уваскрэсне. Слухайте, камень был отваленный, и мы убачили, что тело Господа нашего няма. Что? Нема тела Господова? И два человеки, у одени блескучим, повстали перед нами и сказали, что вы шукаете живого сярод мертвых. Это правда? Верьте нам. Это правда. Мы бачили их. Иди погляди сам. Пустая была пячора. Господа не было. Петр, ты мусишь верить нам. Ісус з'явіўся двум вучням, і яны ўзрушаныя вярнуліся да астатніх. Господ сапраўды ўваскрос! Ён з'явіўся Сымону! Ён ішоў з намі, але мы не зналі, хто гэта. Але як пераламаў хлеб, пазналі яго. У Емаусе? Як ён там апынуўся? Мир усім вам. Што сумеліся? І дзеля чаго такія думкі ўваходзяць у сэрцы ваше? Паглядзеце на рукі і ногі мае. Бачце, гэта я сам. Дакраніцеся да мяне. Бо дух цела і касцей не мае. Вось тое, пра што я казаў, як яшчэ быў з вамі. Што належыць спраўдзіцца ўсяму напісанаму пра мяне ў законе Майсеевым, у прароках ды псальмах. Так напісана. Месія будзе цярпець і ўваскрэсне з мёртвых на трэці дзень. У імя яго абвяшчацца будзе пакаянне і дараванне грахоў ва ўсіх народах, пачынаючы з Єрусаліма. Вы ж сведкі гэтаму. І я пасылаю абяцанне бацькі майго на вас. Вы ж заставайцеся тут, дакуль не агорнецеся сілаю звыш.
Благослови вас, Господ. Даў ён мне вялікую уладу на небе і на зямлі. Дык ідзеце, навучэце ўсе народы, хрысцеце іх у імя Айца і Сына і Святога Духа, навучэце іх выконваць, што я наказаў вам. Я з вамі ва ўсе дні да сканчэння веку. Аман. Пячора, у якой было цела Господа Ісуса Хрыста, пустая. Праз 3 дні пасля укрыжавання ён уваскрос, і ён жывы. І сёння ён хоча ўвайсці ў жыццё тваё. Сам Ісус сказаў: Я ўваскрошанне і жыццё. Хто верыць у мяне, калі і памрэ, а жыве. Амаль 2000 год мінула, як Ісус Христос паўстаў з мёртвых. Ён жыве і сёння, і ўплыў ягоны застаецца заўсёды. Прыходзілі і знікалі гордыя уладары мінуўшчыны. Цары і вучоныя, пісьменнікі, філосафы і тэолагі, знакамітыя ў свае часы, адыходзілі ў нябыт. А Ісус жыве сёння. Ва ўсёй гісторыі чалавецтва асоба Хрыста адзіная. Унікальным было нараджэнне ягонае. Біблія расказвае нам, што Ісус быў народжаны ад Дзевы Марыі. Непаўторным было і жыццё ягонае. Ён жыў святым, бязгрэшным жыццём і тварыў цуды, непараўнальныя ні з чым, што калі-небудзь і кім-небудзь здзяйснялася на зямлі. І дабравесце ягонае людзям непаўторнае. Ён прапануе любоў, дараванне, новае жыццё ўсім, хто прыме яго як збаўцу і Господа. Куды б ні быў пасланы гэты заклік, ён усюды нараджаў і нараджае новае жыццё і новыя надзеі для ўсіх, хто прыняў яго. І смерць ягоная на крыжы была беспрыкладная. 2000 год назад Бог сусвету паслаў свайго адзінароднага сына Ісуса як ахвяра прынашэння за грахі ўсіх людзей. Ён памёр за цябе. І ўваскрэсенне ягонае было беспрыкладнае і звышнатуральнае. Праз 3 дні пасля ягонай смерці адбылася падзея, найбольш дзіўная ва ўсёй нашай гісторыі. Ісус паўстаў з мёртвых. Нараджэнне Ісуса, ягонае жыццё, смерць і ўваскрэсенне – усё гэта доказ таго, што Ісус і ёсць той, кім ён сябе называў – Сын Божий і збаўца ўсяго чалавецтва. Ісус Христос жывы і сёння. Ён сярод нас. Ён хоча ўвайсці ў тваё жыццё і дараваць твае грахі і даць табе сілу дзеля паўнацэннага жыцця. Услухайся у ягоныя словы. Прыйдзеце да мяне ўсе абцяжараныя працаю, і я супакою вас. Я шлях і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца, як толькі праз мяне. Біблія кажа: таму што ўсе саграшым і страцім славу Божую. Яна кажа таксама: бо расплата за грэх смерць, а дар Божий жыццё вечнае ў Хрысце Ісусі, Господу нашым. Смерць Ісуса была платою за грахі твае, і цяпер ён чакае, гатовы ўвайсці ў тваё жыццё. Бачыш, я стаю ля дзвярэй і стукаю. Калі хто пачуе мой голас і адчыніць дзверы, увайду я да яго. Каб пазнаць любоў Хрыста і ягонае дараванне, і дар вечнага жыцця, ты мусіш прыняць яго, як ахвяру Богаву за грахі твае і верою прыняць яго самога ў тваё жыццё. І калі такое жаданне сэрца твайго, памаліся малітваю веры, і Ісус Христос увойдзе ў тваё жыццё. Вось узор малітвы,
Я прамоўлю яе спачатку адзін. Господи Ісусе, Ты патрэбны мне. Дзякуй Табе за смерць Тваю на крыжы дзеля выкуплення маіх грэхоў. Я чыняю дзверы жыцця майго і прымаю Цябе як Господа і збаўцу майго. Жыццё маё ў Тваіх руках. Зрабі мяне такім, якім бы Ты хацеў бачыць мяне. Амэн. Калі гэтая малітва сугучная закліку сэрца Твайго, дык прамові яе адразу. Я паўтарую яе павольна, аддзяляючы сказ ад сказу, а ты паўтарай за мною ў думках. Господи Ісусе, Ты патрэбны мне. Дзякуй Табе за смерць Тваю на крыжы дзеля выкуплення маіх грахоў. Я адчыняю дзверы жыцця майго і прымаю Цябе як Господа і збаўцу майго. Жыццё маё в Тваіх руках. Зрабі мяне такім, якім бы Ты хацеў бачыць мяне. Амэн. Цяпер, калі ты памаліўся гэтай малітвою веры і папрасіў Ісуса Хрыста ўвайсці ў жыццё тваё, можаш быць упэўнены, што Ён прыйшоў да цябе. Бо Ён абяцаў, што прыйдзе да кожнага, хто пакліча Яго. Таксама будзь упэўнены, што грахі табе дараваныя і што ад сёння ты дзіця Божае. І вечнае жыццё будзе падорана табе, калі ты будзеш слухацца наказаў ягоных. І калі ты хочаш пражыць жыццё напоўненае і шчаслівае, як абяцаў Ісус, гутары з ім у малітве кожны дзень. У чытанні Бібліі пазнавай ягонае прадвызначэнне твайго жыцця. Прыходзь да тых, хто любіць Хрыста і наследуе Яму. І нарэшце, заўсёды памятай ягонае праўдзівае і прыгожае абяцанне. Я ніколі не пакіну вас. І вось я з вамі ва ўсе дні, да сканчэння веку.